Летние каникулы 2012. Большасць сучасных падлеткаў даюць перавагу не бестурботнаму адпачынку, а сумленна заробленаму рублю. Да такой высновы прыйшлі ў Ганцавіцкім раённым камітэце Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Летнім працаўладкаваннем падлеткаў тут займаюцца не першы год. Больш за 250 хлопчыкаў і дзяўчынак з Ганцавіцкага раёна праводзяць лета з карысцю. Яны працуюць і за сваю працу атрымліваюць заработную плату. Працоўныя атрады дзейнічаюць усё лета. Раённы камітэт Беларускага рэспубліканскага саюзу моладзі да працаўладкавання аднёсся адказна, улічвалі пажаданні саміх дзяцей і падлеткаў. Безусловно, у ребят есть заинтересованность в том, чтобы работать в летний период, потому что это и возможность заработать дополнительные денежные средства к учебному году, а также потратить на свои личные нужды. Вот. Ну, также мы проводили анкетирование ребят, которые желают трудоустроиться. Они могли выбрать, предлагали свои идеи, где они хотели бы поработать. Это или в сервисных отрядах, экологических отрядах, сельскохозяйственных. Но исходя из этого, из проведенного опроса, мы формировали вот отряды. Зараз атрад з 10 чалавек працуе ў дзіцячым садку нумар 2. Яны дапамагаюць рабіць рамонт і добраўпарадкоўваюць тэрыторыю. Кацярына Рудкоўская, 11-класніца другой школы райцэнтра, з задавальненнем фарбуе дзіцячую пляцоўку. Малярны пэндзлік у руках трымала і раней, і сёння праца ў Каці спорыцца. Мне кажется, самый лучший отдых – это активный отдых. И хочется летом зарядиться новыми впечатлениями, эмоциями, позитивом, познакомиться с новыми людьми, чтобы приобрести новых друзей. Вот поэтому я решила устроиться на летнюю работу. Кожны школьнік ужо вырашыў, на што патраціць заробленыя грошы, купіць новы веласіпед, тэлефон, школьныя прыналежнасці або зрабіць падарункі бацькам. Юнакі і дзяўчаты ўпэўнены, што працоўны вопыт абавязкова спатрэбіцца ім у дарослым жыцці.